Пінск, мікрараён заходні. Падчас рэйду ў поле зроку правяраючай групы трапляе вось гэтая стыхійная гандлёвая кропка. Месца даволі бойкае. Хтосьці паспеў рэціравацца, некаторыя ўвогуле пакінулі свае агуркі і памідоры. А вось у адносінах да гэтых двух гаспадароў супрацоўнікі аддзела гандлю і паслуг Пінскага гарвыканкама выпісаў павестку для пачатку адміністрацыйнага працэса. Калі высветліцца, што парушэнне ў іх першае, усё скончыцца папярэджаннем. У іншым жа выпадку прыйдзецца заплаціць штраф. Такіх протоколов с пачатку года уже вынесено 15. Наступны пункт рэйда – перакрыжаванне вуліцы Сонечнай і праспекта Жаўтоўскага. Для гандляроў гародніны, садавіна тут месца асабліва ўраджайнае. Нягледзячы на наяўнасць легальнай пляцоўкі для гандлю, якая знаходзіцца бадай што праз адзін аўтобусны прыпынак, тут працягваюць збірацца прадаўцы. Прыязджаюць нават з суседніх раёнаў. Напрыклад, гэта сям'я прыехала з Іванова ў Пінск, каб прадаць уласныя клубніцы. На пытанне, чаму не гандлюецца законна, у спецыяльна адведзеным месцы гандляр отказывая. Там завалено. Завалено. И свои же, которые постоянно торгуют, прогоняют. Вы посторонние, вы уезжаете отсюда. Куда деваться? Падчас размовы з так званымі прадаўцамі-нелегаламі паўстала праблема. У горадзе мало дазволеных месцаў гандлю. Ну, я вас правильно понимаю, то есть в Пинске этих площадок не хватает? Не хватает, вот о чем я говорю. Да? Да, есть на Молодежной, хорошо. Я там периодически покупаю, но мне это тоже неудобно. Акрамя 4 рынкаў, у Пінску сёння налічваецца 13 месцаў, дзе афіцыйна дазволена гандляваць. Яшчэ ў 4 можна гандляваць з транспартных сродкаў. Ці будзе колькасць такіх месцаў павялічвацца? Адказ на гэтае пытанне мы не пачулі. Спецыялісты аддзела гандлю і паслуг Пінскага гарвыканкама ад каментарыяў адмовілася. Не захацелі выказаць сваё меркаванне і прадстаўнікі санітарнай службы. Што тычыцца баранавічаў, тут сельскагаспадарчую прадукцыю са сваіх агародаў можна рэалізаваць на 3 рынках і 6 міні-рынках у розных кутках горада. І гэта яшчэ не ўсё. У кожным мікрараёне горада створана 7 пляцовак з устаноўкай гандлёвых прылаўкаў і пастрэшкаў. А гэта каля 60 дадатковых працоўных месцаў для асоб, якія жадаюць рэалізоўваць прадукцыю, вырашчаную на прысядзібных участках. Гэта дазволіла ўпарадкаваць дадзены від гандлю. Хаця, канешне, выпадкі гандлю, што называюцца з зямлі, усё яшчэ сустракаюцца. Але для параўнання, калі ў 2016 годзе да адказнасці за гандлю ва неўстаноўленых месцах у баранышах было прыцягнута каля 120 чалавек, то ў мінулым годзе было састаўлена ўсяго каля 40 пратаколаў, а сёлета пакуль што 12. У Брэсце таких пляцовак, где можно реализовать свою продукцию, 15, и они не пустуют. Ну как часто? Вот выросла картошка, приехал, продал. Вырастет еще что-то там, огурец, помидор, что-то там еще. Да, со своего огорода. Торговать я не приезжаю, я продавать приезжаю. То, что у меня дома лишнее. Ну да, приходилось и там сидеть на этом, на площадке твоей. Ва ўсіх гандляроў ёсць і адпаведныя документы на продаж. Сейчас, конечно, лучше. А так я везла и столик, я везла и стул. А тут стол, только накрыть его. Совсем все просто. Стать легальным гандляром, дарэчы, зусім не складана. Для этого им необходимо в администрацию подать заявление о наличии приусадебного участка, и тем самым им выдается справка. Выдается справка как лично им, так туда могут и указываться, и вписываться их близкие родственники. Это мама, папа, бабушка, дедушка, муж, жена и брат, сестра, те, которые будут помогать реализовывать эту продукцию. Галоўнае, каб было месца, дзе можна было гандляваць. У нас обследовано 624 территории и было выявлено 39 мест неустановленной торговли, которые ликвидированы. Начиная с прошлого года до настоящего периода было дополнительно оборудовано 124 торговых места для реализации плодовочной продукции физическим лицам. В текущем году уже оборудовано 52 таких торговых места. Это в городе Барановичи выделено дополнительных 20 мест на рынке Кермаш, в Лунинецком районе и в Каменецком районе в городе Высокое. Дзякуючы стварэнню арганізованых кропак гандлю менш узнікае стыхійных рынкаў. І ўсё ж спецыялісты гавораць, пакуль у нелегалу ёсць попыт, змагацца з імі няпроста. Тут варта і спажыўцам усвядоміць. Прадукцыю ўсё ж лепей пакупаць якасную і бяспечную. Евгения Мороз, Татьяна Будгусаим, Алена Рагуц, Миколай Рудский, Александр Дьяченко, Юрий Блинда, телерадиокомпания «Брест».